Юбілейнае паўсоценнае супрацьстаянне мінскага «Дынамо» ды «Батэ» стане галоўнай падзеяй бліжэйшага уікенда для айчыннай футбольнай суполкі. Класіка рэспубліканскага маштабу мае глобальны розгалас і заўсёды пераўтвараецца ў сапраўднае шоу. Не толькі за кошт сустрэчы, але і дзякуючы антуражу вакол яе. Аднак не толькі двубоем тытанаў будзе цікавы тур. І АБФ ФТБ праз традыцыйнае прадстаўленне самых цікавых сустрэч бліжэйшых дзён запэўнівае ў гэтым гледачоў. 10-я класіка ў гісторыі стадыёна «Трактар» абяцае стаць упрыгожаннем тура. Госці 7 тураў запар не саступаюць і маюць самую надзейную абарону ў першынстве. 4 прапушчаныя мячы ў 13 турах. Іх капітан Ігор Стасевіч на конадні абнавіў рэкорд чэмпіяната па асістах, аформіўшы на мінулым тыдні 120-й галявы пас пры ўзяцці брамы Віцебска. Былы дынамавец Станіслаў Драгун узгадаў галеадорскія навыкі і другі раз за розыгрыш стрэльнуў дуплетам. Аднавіўся пасля пашкоджання форвард Томінен, што дадало варыятыўнасці наступу чэмпіёна і без фіна другому па выніковасці ў лізе. Яшчэ і асноўны кіпер Дзяніс Шарбіцкі пачаў трэніроўкі. Падаецца, для «Дынамо» уратавацца шансаў няма. Аднак анічога падобнага. Пасля перамогі ў Магілёве тур таму каманда Сергея Гурэнкі зноў пачала ўспрымаць навакольную рэальнасць з аптымізмам. Хаця б таму, што ўпершыню пры старым новым настаўніку згуляла на 0. Ды яшчэ тройчы адзначылася, ускараскаўшыся на 3-й радок выніковасці ў лізе. Цікава, што ў выпадку перамогі мінчукі ўвогуле наблізяцца да «Батэ» на дыстанцыю адной перамогі. Аднак вынікі апошніх гадоў наштурхоўваюць на думку, што менавіта Барысаў будзе фаварытам у пятніцу. 6 апошніх сустрэч запар жоўта-блакітныя не саступаюць, а апошнія 4 і ўвогуле пакінулі за сабой. Да таго ж, у іх шэрагах зараз будзе дзейнічаць самы вопытны гулец класіка. Калі Ігор Стасевіч з'явіцца на полі, то ён правядзе ў прынцыповым змаганні 26-й матч і стане аднаасобным лідарам. Зараз ён падзяляе першы радок з Віталем Радзівонавым. Гэта змаганне за права быць лепшымі сярод роўных. Яшчэ колькі тыдняў таму менавіта ваўкі былі аднаасобным прэтэндэнтам на лакальны тытул. Яны далі лепшы старт у сезоне, няблага абараняліся і выціскалі максімум са штучнага хатняга газона. Зараз у казырах мінскага раёна бадай што толькі апошні фактар. 3 туры запар каманда Віталя Жукоўскага ідзе без перамог і мае ў пасіве 8 мячоў пры адным забітым. І нават з улікам нічыі супраць чэмпіёна становішча ў каманды не зайздроснае. Яшчэ адна памылка і пелетон амаль што праглыне Іслач, абнуліўшы дасягненні каманды па вясне. Славія, наадварот, прагрэсуе ад сустрэчы да сустрэчы. Калі б не крыўдная памылка ў двубою супраць Шахцёра, калектыў Міхала Марціновіча падыходзіў бы да візіту ў Мінск з серыяй з 4 сустрэч без параз. Выбітны вынік для каманды, што яшчэ ў мінулым годзе грала ў першай лізе. На жаль, Мікалай Януш скраў нічыю ў Музыран, і зараз ім трэба кампенсаваць страты Вікторыі над Іслачам. Цікава, што каманда з мінскага раёна сёлета на родным полі яшчэ не саступала і прапусціла ўсяго толькі двойчы. З іншага боку, візіцёры з Палесся ў гасцёх у 2019-м саступілі ўсяго толькі 2 разы. Аднак адзін з іх адбыўся менавіта на полі футбольнага клуба Мінск. У першым туры мацней за Славію апынулася мінскае «Дынамо». Праўда, з мінімальным лікам – 1-0. Той рэдкі выпадак, калі мы звяртаем увагу на барацьбу прадстаўнікоў пула аўтсайдераў. Але на выходных у склепе табліцы сапраўды адбудзецца матч нават не за 6, а за 9 ачкоў. Слуцк ды Мінск сумарна за 13 тураў забілі 13 галоў, а прапусцілі ўтрая больш. На іх рахунку толькі 3 перамогі, ды і тыя здабытыя выключна ў родных мясцінах. Абедзве каманды ў мінулым туры саступілі і амаль ушчыльную засталіся 1-1. Зараз між 14-м ды 16-м калектывамі краіны ўсяго толькі 4 ачкі. Аднак цукровыя ўсё ж выглядаюць больш прывабна. На пазамінулым тыдні яны нарэшце перамаглі, а ў туры на конадні годна правялі цукровае дэрбі. Ім, канешне, пашанціла меней гарадзей, але праца па выхаду з крызіса ўсё ж такі дае хаця б мінімальны, але аптымізм заўзятарам. А вось «Тарпеда» наадварот, 10 тураў запар не ведае смаку перамогі. І ўсяго 3 забітыя мячы за першынства негатыўна адбіваюцца на рэпутацыі чорна-белых. Калі аўтазавод марыць застацца ў эліце, то менавіта зараз і трэба пачынаць працу па пераўтварэнні тэорыі ў практыку, бо інакш надалей будзе позна.